З ранняга дзяцінства хлопчыкам і дзяўчынкам прывіваюць мноства розных уменняў і навыкаў. Як правільна паводзіць сябе, як сябраваць, як чытаць і пісаць. І адзін з галоўных – гэта навык правільна дзейнічаць у небяспечных для жыцця сітуацыях. Для таго, каб пазнаёміць дзетак з самымі важнымі правіламі ў жыцці, дзіцячыя сады наведваюць работнікі раённага аддзела па надзвычайных сітуацыях. Адна з такіх сустрэч адбылася на гэтым тыдні. Праводзіць гутаркі з дзецьмі ў дашкольных установах ужо даўно стала для ратавальнікаў традыцыі. Бо хто, калі не яны, раскажуць малышам, што ў надзвычайных сітуацыях рабіць можна, а што наадварот нельга. У час размовы з рабятамі спецыяліст групы прапаганды і ўзаемадзеяння з грамадскасцю шклоўскага ранц Юлія Мартынчык прадэманстравала дзецям плакаты, на якіх намаляваныя цацкі і небяспечныя прадметы, а таксама розныя сітуацыі, якія могуць адбыцца з кожным. Пацікавілася дзеяннямі хлопчыкаў і дзяўчынак у іх і падрабязна патлумачыла, як правільна і бяспечна выйсці з такіх абставінаў. А таксама пазнаёміла дзетак з аўтаномным пажарным апавяшчальнікам і вогнетушыцелем. Распавяла о прынцыпах іх працы і як яны могуць выратаваць жыццё чалавеку. Адзначым, што мэта такіх мерапрыемстваў простая, але вельмі важная. Для того, чтобы научить детей правильно себя вести в той или иной ситуации. В первую очередь научить их, как себя вести при случае пожара. Если к ним подошли незнакомые люди, если подбежала собака, почему нельзя выходить на лед? Как себя вести, если произошел пожар, загорелся телевизор? Чтобы научить детей не паниковать в первую очередь. А яшчэ паказаць дзецям, што ў свеце мноства карысных гульняў, якія развіваюць і прыносяць прыемныя эмоцыі. Яны створаны спецыяльна для хлопчыкаў і дзяўчынак, а вось запалкі і іншыя небяспечныя прадметы дзецям не цацкія.